многие просто не знали, что это произошло. Вот мои родственники, например, совсем близко от Чернобыльской станции, там мама, отец, сестра, они как раз поехали сажать бульбу, картошку. И был теплый день, было плюс 25, они все пораздевались там и сами не знали, что на их сыпется радиация в это время. Вот так происходило. А 1 мая тогда коммунисты погнали всех на демонстрацию. Все в Гомеле, во всех районах рядом с Чернобылем люди ходили на демонстрации. Вот, и тоже получали это радиационное все облучение, поэтому одно преступление наложилось на второе. И это трагедия для белорусского народа, для украинского народа, потому что мы получились такими заложниками этой техногенной катастрофы. Вот, поэтому для нас этот день памятный. Вот сейчас прошло 40 лет после этой трагедии, но радиация так быстро не проходит. И сейчас там еще есть заповедник, где никто не живет, и вместе с этой деревней, где жила моя бабушка, там сейчас растет лес просто. Все, люди там не живут. Поэтому атомная энергетика — это такая опасная штука. И это надо иметь в виду всегда, всем, кто имеет с ней отношения. Вот. Мы пришли сюда вспомнить этот день, почтить память всех людей, которые погибли или же умерли после от болезней. Ну и мы знаем, что также в ликвидации последствий этой аварии участвовали тоже тысячи литовцев, которые были посланы туда насильно, чтобы принимать там какое-то участие в очистке, других мероприятий. Поэтому, конечно, это такой серьезное предостережение всем о том, что с атомной энергией надо обходиться очень аккуратно. И, конечно, мне как белорусу очень неприятно то, что Беларусь построила белорусскую атомную электростанцию в 30 километрах от Вильнюса. Это неправильно, и я думаю, что когда изменится ситуация, то мы должны будем решить как-то этот вопрос, потому что это реально опасность для Вильнюса и для Литвы, и для Беларуси, потому что станция стоит очень близко от Вильнюса. Дзякуючы высілкам беларускага народнага фронта, беларускае грамадства і міжнародная супольнасць даведаліся праўду пра Чарнобыль. Былі адселеныя тысячы людзей з тэрыторыю, якія загадалі лічыць чыстымі. Спыненыя сельгаспрацы на забруджаных тэрыторыях і разбаўленне прадуктаў радыактыўнымі. Нарэшце уведзеная сістэма ільготаў для пацярпелых ад катастрофы. Беларуская дыяспара арганізавала аздараўленне чарнобыльскіх дзяцей. Шпіталі былі перададзеныя патрэбныя лекі, медычнае абсталяванне. Аднак усё гэта пачало зварочвацца, а затым і спынілася пасля прыходу да ўлады стаўленіка Масквы Лукашэнкі. Былі рэпрэсаваныя альбо вымушаныя пакінуць краіну тыя, хто выступаў супраць зварочвання чарнобыльскіх праграмаў. Чарнобыль застанецца з беларусамі на тысячагоддзі, але нялюдскі прамаскоўскі рэжым Лукашэнкі мусіць быць знішчаны як мага раней. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Tek
cannot breathe. Kokį dabar mes prisikalvojam, maistas ir vaistas po mūsų kojom, begalės vaistažolių, augalų vedančių vaisių, kamgi mums sintetinių, jei šitų natūralių gausų, begalės vaistažolių, augalų vedančių vaisių, bet modifikuojam, sterilizuojam, sanitarizuojam, eksportuojam, importuojam, miškus kertam, ką generuojam, pinigus, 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 kad tik nepaspringus. Nuostabioji, žalioji Ignalina, nuostabioji, žalioji Ignalina, nuostabioji, žalioji Ignalina, nuostabioji, žalioji Ignalina. Менавіта ў барацьбе за праўду пра Чарнобыль і пачыналася сучасная гісторыя дэмакратычнага руху ў Беларусі. Чарнобыльскі шлях, які быў створаны ў Менску, ад самага пачатку навучыў нас не баяцца, патрабаваць адказу і разумець, што мы самі маем браць лёс нашай зямлі ў нашы рукі. І сёння гэтую традыцыю нязломнасці працягваюць людзі, для якіх сумленне і вернасць прынцыпаў стаяць вышэй за страх. І я запрашаю на сцэну дарадцу Святланы Ціханаўскай па экалагічных пытаннях былога палітзняволенага Дмітрыя Кучука. Вітаем. Дорогие своячині, мені драўга. Дякую вам за тое, што вы сёння прыйшлі сюды, каб у голас сказаць. Мы помнім, у гэты дзень 40 гадоў таму здарылася найвелічэйшая ядерная трагедія ў гісторыі чалавецтва. Думаю, многія з нас помняць атмасферу таго часу. Мне самому было тады 12 гадоў, але я помню, як бацькі і знаёмыя абмяркоўвалі гэту падзею на кухнях. Тым часам ніякіх афіцыйных паведамлений не было. Улады спрабавалі схаваць маштаб катастрофы. І толькі праз некалькі дзён пачалі эвакуаваць людзей з зоны забруджвання. Без рэчаў, маёмасці, без надзеі на вяртанне. З тымі падзеямі можна правесці паралелі ў сучаснасці. Вы памятаеце, як лукашэнскія ўлады ў 2020 годзе паставіліся да пандэміі ковід. Яны зрабілі выгляд, што яе не існуе. Гэтага ж доўгія гады ставіліся да чарнобыльскай катастрофы. Імкнуліся яе ігнараваць. Не заўважаць наступстваў для здароўя людзей. Гэтае грабаванне інтарэсамі народу у крыві лукашэнкаўскага рэжыму пагарда для людскіх жыццяў, уласцівасць імперскага светапогляду, таго самага светапогляду, які прывёў да чарнобыльскай катастрофы. 40 гадоў таму ад Чарнобыля найболей пацярпелі Украіна і Беларусь. Яны ж сёння найболей церпяць ад заразы расійскага імперыялізму, з яго ранейшай бесчалавечнасцю і кроважаднасцю. Адзін і той же савецкі комплекс вялікай ядернай дзяржавы стаіць за ядерным шантажом з боку Лукашенко і Путина, за проектами развития так называемого мирного атома. Мы ведаем, якія праблемы сопровождали будаўніцтва Астравецкай АЭС. Яна і сёння з'яўляецца пагрозай не толькі для беларусаў, але і для наших суседзяў, жыхароў Літвы. И не меньше, коли не больше небяспекой з'яўляецца присутность российской ядерной зброи в Беларуси. И она не только погрожает всей Европе, але и поставляет нашу краіну под магчымы ядерный удар. Дорогие сябры, усё гэта наступство палітычнай катастрофы, якая здарылася з нами гады таму, гады лукашызму. Многие з нас давялося з'ехаць з Беларусі,
каб уратаваць сваё жыццё ад пераследу, з'ехаць у нікуды, тэрмінова, узяўшы ў лепшым выпадку толькі самае неабходнае. Гэтак жа, як людзі эвакуаваліся калісьці з чарнобыльскай зоны. Але мы з вами ведаем, але мы з вами маем надзею на вяртанне. Мы абавязкова вернемся на радзіму з адной простай прычыны. Мы маем там шмат незавершенных справаў. Нам з вами трэба прыбраць пуцінскія ракеты, зачыніць Астравецкую АЭС і вярнуць нашу Беларусь у еўрапейскую сям'ю. Зрабіць Беларусь сапраўды незалежнай і без'ядзернай краінай. Гэта абавязкова будзе. Рэжым не вечны. Ён не можа спыніць развіццё нацыі і грамадства. Ні гвалтам, ні прапагандай. Пасля Чарнобылю грамадству доўга яшчэ спрабавалі затыкаць рот. У выніку гэта прывяло да распаду Савецкага Саюза. Усякі рэжым пабудаваны на хлусні і пагардзе да чалавека аднойчы разваліцца. Пажадаем гэтага лёсу лукашызму, а нам самім пажадаем вытрымкі, адвагі і салідарнасці з барацьбе з рэжымам. Дзякуй вам. Жыве незалежная без'ядерная Беларусь. Дзякуй. Сонячному свету, так, ядерной погрозе. Не. Побач, радость и беда. Треба отхилить сумнев. Сонячному свету, так, ядерной погрозе. Не. І цяпер я запрашаю выступіць Тацяну Новікову. Гэта эколог, актывістка і магістр навук у вобласці устойлівага развіцця. Тацяна пазнаёміць нас з рэзалюцыяй, якая размешчаная на стэндах. Гэта рэзалюцыя прынятая да 40-й гадавіны аварыйна-чарнобыльскай станцыі. Дзякуй вялікі, што далі мне слова і гэтую магчымасць пазнаёміць вас, дарагія сябры, з рэзалюцыяй. І вы ведаеце, што чарнобыльскі шлях прымае рэзалюцыі. Гэта старая добрая традыцыя прымаць рэзалюцыі з патрабаваннямі і гаварыць, што мы хочам, да чаго мы імкнемся і як мы бачым нашу будучыню. І што зараз трэба зрабіць, каб адхіліць гэтую ядравую пагрозу, якая зараз навісла не толькі над Беларусю, але і над краінамі еўразвязу і над усім светам. Рэзалюцыя да 40-годдзя чарнобыльскай радыацыйнай катастрофы. Значэнне слова Чарнобыль разумеюць на розных кантынентах зямлі. Гэта маштабная катастрофа пакінула радыеактыўны след амаль ва ўсіх краінах паўночнага паўшар'я. Для Беларусі наступствы сталі найбольш трагічнымі праз працяглае забруджванне чвэрці тэрыторыі і аўтарытарную палітыку, якая абясцэньвае жыццё і здароўе людзей. Аварыя закранула амаль кожную беларускую сям'ю. Чарнобыльскія перасяленцы, якія сталі сімвалам экалагічнага бежанства 20-го стагоддзя, шмат у чым асацыююцца менавіта з беларусамі. Праз 40 гадоў наступствы не зніклі, але разам з людзьмі зыходзяць сведчанні, а новыя наратывы іх прымяншаюць. Іх цяжар па-ранейшаму ляжыць на пацярпелых землях і сем'ях. Узброеныя канфлікты, у прыватнасці расійская агрэсія супраць Украіны і атакі на атамныя аб'екты, паказалі уразлівасць і недаацэненую небяспеку атамных электрастанцый. Размяшчэнне Расіі ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі павышае рызыку ядзернай эскалацыі і яе магчымага прымянення ў лакальных канфліктах. Паводле ацэнкі бюлетэня навукоўцаў-атамнікаў, свет сёння знаходзіцца бліжэй да пагрозы ядзернага канфлікту, чым у самыя напружаныя моманты халоднай вайны. У той жа час у
Урады спрабуюць пераканаць нас у небяспецы нібыцца новых атамных тэхналогій і стрымальным патэнцыяле ядзернай зброі. Чарнобыль, як факт і катастрофа, што працягваецца, губляе вострасць на фоне новых войнаў. Аднак маштаб і тысячагоддзя працягласць наступстваў аварыі на ЧАЭС пераўзыходзяць сацыяльныя ўзрушэнні і войны, за выключэннем, магчыма, глобальнага ядзернага канфлікту. Вось чаму мы сёння гаворым пра Чарнобыль і не толькі. Мы падкрэсліваем рост рызыкі новых радыяцыйных катастроф падобнага маштабу і заклікаем міжнародную супольнасць, урады і грамадзян зрабіць усё магчымае, каб іх не дапусціць, уключаючы наступнае: спыніць распаўсюджванне міфаў пра атамную энергетыку як бяспечную і кліматычна прыязную, а пра ядзерную зброю як эфектыўнае стрымліванне. Дакладная інфармацыя – аснова эфектыўных рашэнняў. Рэабілітаваць чарнобыльскую памяць, аддаючы ёй належнае не толькі ў гэты дзень. Грамадства мае патрэбу ў пастаянным інфармаванні пра катастрофу, яе мінулае, сучаснасць і будучыня, паколькі яе наступствы будуць небяспечнымі яшчэ неаглядна доўга. Пераасэнсаваць палітыку ў дачыненні да наступстваў Чарнобыля, прызнаць, што толькі сумесныя, паслядоўныя і адэкватныя дзеянні на аснове навуковых дадзеных могуць знізіць рызыкі для цяперашняга і будучых пакаленняў, выключыць атамную энергетыку з зялёных павестак і планаў нават у кароткатэрміновай перспектыве для выканання наступных крокаў. Прыняць тэрміновыя меры па абароне дзейных АЭС у зоне рызыкі ад ваенных атак. Калі гэта немагчыма, закрыць іх. Распрацаваць і рэалізаваць устойлівыя без'ядзерныя энергетычныя стратэгіі на аснове дэцэнтралізацыі і узнаўляльных крыніц. Зрабіць усё магчымае для зніжэння рызыкі ядзернай эскалацыі, уключаючы салідарныя і рашучыя дзеянні для абароны народаў Беларусі і свету ад ядзернай вайны. У гэты дзень мы звяртаем увагу на Беларусь, грамадзяне якой пакутуюць не толькі ад чарнобыльскай спадчыны, але і з'яўляюцца закладнікамі астравецкай АЭС. Мы заклікаем улады краіны вернуць грамадзянам права на інфармацыю пра забруджванне навакольнага асяроддзя, прыняць для гэтага заканадаўчыя меры, уключаючы вяртанне ў Орхускую канвенцыю ЕК ААН. Забяспечыць гэтае права, падаючы поўную і актуальную інфармацыю пра наступствы катастрофы на ЧАЭС і для гэтага аднавіць маніторынг і даследаванне, супрацоўніцтва з незалежнымі і міжнароднымі экспертамі. Спыніць засяленне і гаспадарчае выкарыстанне забруджаных тэрыторый, аднавіць сацыяльную абарону ліквідатараў і пацярпелых, скасаваную ў 10-25 годах. Адкрыць інфармацыю пра астравецкую АЭС, уключаючы ўсе інцыдэнты і весці публічны радыацыйны маніторынг па еўрапейскіх стандартах. Выканаць усе рэкамендацыі міжнародных арганізацый па астравецкай АЭС, уключаючы адкрыццё станцыі для незалежнага маніторынгу. Вярнуць Беларусі без'ядзерны нейтральны статус. Мы заклікаем міжнародную супольнасць распрацаваць і прымяніць міжнародныя механізмы прыцягнення да адказнасці, у прыватнасці ў дачыненні да Расійскай Федэрацыі за ўтойванне інфармацыі пра наступствы радыяцыйных аварый, а таксама за акты агрэсіі ў дачыненні да радыяцыйна небяспечных аб'ектаў. Стварыць агульны незалежны міжнародны радыёлагічны рэгістр, уключаючы першасныя даныя пра забруджванне. Разглядаць размяшчэнне расійскай ядзернай зброі у Беларусі як пашырэнне парушэнне прынцыпу калектыўнай бяспекі. Забараніць гандаль ядзернымі матэрыяламі і тэхналогіямі з дзяржавамі-агрэсарамі, у прыватнасці з Расійскай Федэрацыі. Сёння і мірны, і ваенны атам пагражаюць экасістэмам планеты, і мы не маем права падрываць жыццё на зямлі. Праз 40 гадоў пасля Чарнобыля мы ўсведамляем адказнасць перад цяперашнімі і будучымі пакаленнямі. Толькі дакладная інфармацыя, адкрытасць і дэмакратычныя прынцыпы дазволяць адэкватна ацэньваць наступствы катастрофы і прыняць неабходныя меры для іх праадолення. Дзякуй вялікі. Добрый усім дзень. Мы гурт Ойра, і мы граем беларускую фальклорную музыку, у тым ліку з тых рэгіёнаў, якія сёння забруджаныя з-за чарнобыльскай катастрофы.
Але традыцыі жывуць, і мы вельмі хочам падзяліцца з вамі гэтай музыкай. Зараз мы зайграем найгрыш да побытавага танца, дзе ва ў сенях стаяла, ён якраз з Гомельскай вобласці. Спадзяюся, што яшчэ надвор'е яшчэ больш палепшыцца. Можа, мы і снегавіка сёння зваляем. Добра, крышачку, вальс.
Дякую. Дзякуй. І дзякуй вялікі, што прыйшлі. Вельмі важна праводзіць гэтыя акцыі, якія сёння таксама адбываюцца па ўсіх краінах, як нагода таго, што адбылося 40 год таму, і што атамная энергетыка вельмі спецыфічная рэч. Дзякуй, з вами быў гурт Ойра.